Вітаю, містер Клаус. Джаспер Йоханссон, поштальон. Здаецца, чуткі распаўсюдзіліся, і бедныя дзеці Сміренсбурга пачалі пісаць лісты, у якіх просяць у вас цацкі. Наш кузен сказаў, калі напішам ліст містеру Клаусу, ён зробіць нам цацку. Калі вы ахвяруеце ім вашыя старыя цацкі, я за квотай дастаўлю іх бясплатна. Сёння, у той жа час. Той жа час, гэта глухая ноч? О, не. Зноў прыслалі паштальёна! Каціся дамоў, няўдаха! Што робіцца? Ты паштальон. У Сміренсбурзе. Тут людзі маюць сказаць аднаму толькі адну рэч. Святая маці! Вы не поверите, что я ночью бачыў! Што б ты не рабіў, мяне не ўблытвай. Чаму ты стала настаўніцай? Каб нешта змяніць? Адзін бескарыслівы ўчынак заўсёды параджае новы. Гэй, а ведаеш што? Мы зробім гэта.